Добрый день, дорогие сябры. Меня зовут Павел Северинец, я сустаршыня беларускай хрысціянскай дэмакратыі, патэнцыйны кандыдат на адзінага ад дэмакратычных сіл. І сёння я прыехаў з сустрэчай у Гомель. 18 гадзін на Палескай 52 мы будем сустракацца і размаўляць пра кампанію 2020 года. Але калі я прыехаў сюды, я даведаўся, што вось тут, на цэнтральнай плошчы горада, у мяне за спіной збіраюцца будаваць флагшток, на якім вывешваць чырвона-зялёны сцяг для таго, каб падняць узровень патрыятызму на Гомельшчыне. Аказваецца, што каштаваць устаноўка гэтага флагштоку будзе 656 тысячаў даляраў, 1,5 мільёны беларускіх рублёў. Два такія флагштокі, і это апарат МРТ, на які ў чэрнобыльскай Гомельшчыне стаяць чэргі па 2-3 месяцы. Вы уявіце сабе, настолькі квітнеючая краіна, што мы можам дазволіць пабудаваць у Гомелі туалет за $1 мільён, флагшток амаль за 700 тысячаў долараў. Грошы проста няма куды дзеваць. Стаяць недабудаваныя бальніцы, дзіцячыя садкі, няма абсалютна апаратуры медыцынскай. І ў нас будуць ставіць флагшток. Ды аддайце гэтыя грошы арганізацыям, якія прапагандуюць беларускую мову. Аддайце вы ў аренду гарадскі палац культуры мове нанова. І тады рэальны ўзровень патрыятызму вырасце сам сабой. Альбо аддайце гэтыя грошы тым, хто сапраўды мае ў іх патрэбу. У чыноўнікаў проста знесла дах. У 2020 годзе эту сістэму абавязкова трэба мяняць.